Глядзіце, беглая гэта такая катэгорыя неудачнікаў, якім не пашчасціла жыць у РБ. Яны не могуць патусіць, напрыклад, на дажынках, з'ездзіць там у Брэсцкую крэпасць ці паслухаць Ганну Сялук. Яны галадаюць і дэпрэсуюць у тых Варшавах, Вільнях, Берлінах, але ёсць яшчэ і беглыя падонкі, якія з-за мяжы робяць радзіме усялякія гадасці, плюс прымаюць ванны з віскі і какаіну. Але дзяржава падае руку помачы. Вяртайцеся, дражэнькія, бо яна, дзяржава, добрая, нават да сваіх блудных сыноў і дачок. Как быть? Что делать? Мой вам совет. Домой. На коленях, ползком. Калі думаеце, што весь гэты трэш – гэта нешта новае, соркі, дык не. Старая пласцінка абсалютна. Мы канал «Загляне сонцам». Давайте сёння мы вам раскажам, як так атрымалася. Хуценька, вельмі хуценька хочется адзначыць, што наш канал падтрымлівае амаль 350 чалавекаў. Беларусы суб'ектны, ім не патрэбна нехта зверху, каб прымаць самастойныя і калектыўныя рашэнні. Застаецца гэта ўсё маштабаваць. Калі вы таксама хочаце распаўсюджваць беларускі гонар, можна далучыцца да каманды нашых супорцераў. Усе адмысловыя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відоса. Вялікі вам дзякуй за дапамогу. Давайце беларусіць разам яшчэ і такім чынам. Ну і давайце глядзець гэты відос далей. Калі ж Савецкі Саюз заклапоціўся пытаннем беглых, так бы мовіць, суайчыннікаў. Ну, калі шчыра, дык ад самага пачатку свайго існавання. Ёсць лічба, адносна якой толькі ў 1917 годзе з Беларусі эмігравала ажно 122 тысячы чалавек. Агулам з былой расійскай імперіі выязджалі мільёнамі. У жніўні 1923 году пра гэта загаварыў нават Фелікс Дзяржынскі. Спецы, аставшиеся у нас, самые худшие, без инициативы, без характера. Думаю, что мы из эмигрантов могли бы получить немало спецов инициативных. Только для этого не надо давать общей амнистии, а нужным нам спецам следует давать индивидуальное прощение и прием в русское гражданство с тем, чтобы они обязались определенное время, 1-2 года, работать там, где мы укажем, чтобы доказали свою искренность раскаяния. Прапанову Дзяржынскага, зразумела, прынялі. Так з'явілася камісія па эміграцыі ў СССР. Ну, бадай, што беларусы, я думаю, разумеюць, камісія па вяртанні. Але і там, і тут нічога не атрымалася. А лічбы на канец 1923 года мізэрныя. Вярнулася троху больш за 1000 чалавекаў, і больш з іх былі вяскоўцамі. І вы разумееце, гэта не сучасная Беларусь, гэта СССР. Інжынеры, чыгуначнікі і навукоўцы ехалі мала. А калі бачылі побытавыя умовы, то, натуральна, афігівалі і прасіліся назад. Таму Масква придумала цікавы ход. Адмыслоўцаў запрашалі як замежных спецыялістаў з абяцаннем добрага, падкрэслена добрага заробку. Тыя прыязджалі, зразумела, а СССР ужо не звяртаў увагі на іхныя замежныя пашпарты. Лічыў іх сваімі грамадзянамі тупа па факце нараджэння. А калі пайшла новая ўжо сталінская хваля тэрору, дык ручаёк вяртаючыхся, так бы мовіць, наогул усох. Тут варта зазначыць, якое было стаўленне Масквы да эмігрантаў. Першая катэгорыя – шырокія працоўныя масы, якія трапілі на захад як уцекачы ці як працоўныя эмігранты. Вось іх трэба было агітаваць і вяртаць, абяцаць розныя там плюшкі і бонусы, бо гэта рэсурс працоўны і кадравы, натуральны капітал. Таму паўсюдна ад Аргентыны да Францыі працавалі пры амбасадах і ячэйках Камінтэрна розныя там тусоўкі і кружкі саўкадрочаства, дзе агітавалі ехаць у той самы СССР. Другая катэгорыя – беглыя палітычныя. Найперш прадстаўнікі белага руху. Вайскоўцы, палітыкі, дваране, крупныя камерсанты, таксама прадстаўнікі нацыянальных урадаў у эміграцыі. Ну, гэта вось наш кейс, БНР. Вось па іх асобна і працавала выведка. Ад выманьвання і вербоўкі да знішчэння, што вельмі трагічна. У фільме «Неуловимые мстители. Корона Расійскай імперіі» яно пададзена, нават камічна. А ў рэальнасці не камічна ні разу. Забойствы, шантаж, падман. Найбольш вядомая аперацыя называлася «Трэст». Гэта калі чэкісты выманілі свайго злоснага ворага Барыса Савенкова. Што цікава пра гэтага чалавека, ён кент нашага Булак Балаховіча. Выманілі пад выглядам, што тут на яго чакае шырокае падполе і вось-вось будзе чарговая рэвалюцыя. У выніку выманілі, судзілі, расстралялі. Што да беларусаў, давайце канкрэтна. У нас галоўнай эміграваўшы палітсілай лічыліся эсэры. Актыўнічалі ў 20-х гадах і найбольш хіба тусілі ў Празе. Таксама палітыкі БНР у выгнанні. Напрыклад, урад БНР у Коўне з Ластовскім на чале. Гэта Літва.
Гэты урад займаўся партызанкай і падрыхтоўкай паўстання як у савецкай Беларусі, так і ў заходняй Беларусі у складзе Польшчы. Вялікі асяродак беларусаў меўся таксама ў Латвіі, але складанасць там была ў тым, што тая ж Варшава беларускім палітэмігрантам не спрыяла. З 1934 году беларускі варушняк быў забаронены і ў Латвіі. Усё гэта спрашчала працу чэкістам. Здараліся і палітычныя забойствы. Напрыклад, каля Белавежы чэкісты забілі Язэпа Балаховіча, вайскоўца і роднага брата ўжо узгаданага Станіслава Булак-Балаховіча. Гэта лета 1923 году. Чалавек быў беларускім камбатантам і адчуваў сябе ў адноснай бяспецы ў тых лясах. Польшча ж, прычым тут савет. А побач такія ж камбатанты, як ён, жывуць, то бок ветэраны, то бок свае людзі. Але ж яго дачакаліся на лясной дарозе і тупа расстралялі. Расстралялі чэкісты. А гэта пра тое, што ніколі не варта расслабляцца. Тым жа летам 1923 года, 11 ліпеня, на угодкі выгнання белапалякаў з Менску у БСР аб'явілі амністыю для палітычных удзельнікаў нацыяналістычнага антысавецкага варушняка. Але самая грандыёзная аперацыя таго часу – гэта ліквідацыя БНР. Партыя паставіла спецслужбам вельмі простую задачу, каб гэтага самага БНР не было, не існавала. І тыя чэкісты, маецца на ўвазе, узяліся за працу. Гэтым займаўся злы дэман беларускага руху Александр Ульянаў. Ён курыраваў пытанне і цёр, напрыклад, з Цвікевічам, Паркулевічам, Смолічам, прадстаўнікамі палітычнага бамонду БНР. Апагей гэтага працэсу Берлінская канферэнцыя, кастрычнік 1925 году. Ніхто не ведаў, што за канфа і хто плоціць за правядзенне, але прыехаў увесь палітыкум БНР. Плаціў за банкет, зразумела, канечне, што самы Ульянаў і плаціў грашыма чэкістам. У выніку інтрыгаў і асабістай апрацоўкі урадоўцы БНР здалі свае паўнамоцтвы на карысць БСР, аб'явіўшы Менск адзіным цэнтрам нацыянальна-дзяржаўнага адраджэння Беларусі. Чытай, БНР сама ліквідавалася. Не павёўся толькі хітры Пятро Крачэўскі. Ён не здаў мандат міністра БНР, захаваў у сябе архіў і сваліў. Тыпу, я ў гэтым лайне не буду удзельнічаць. Таму ён спакойна памёр і пахаваны ў Празе, а не ў брацкай магіле на, будаўскім палігоне ці дзесьці там у вечнай мерзлаце за Уралам. Захавалася выпіска з пратаколу нумар 67 закрытага паседжання бюро ЦК КПББ Беларусі пра Берлінскую канферэнцыю і дзейнасць таго самага Ульянова. Пунктам нумар 5 там азначана разрешить въезд в БССР Головинскому, Цвикевичу, Паркулевичу и Зайцу, оказать поддержку Головинскому и Цвикевичу по $430. Сдать мандат министра БНР за $430, гэта трэба уметь, скажете вы. Але спецслужбы комбиновали методы. Кому бабки, кому агитация, кому и то, и другое. Тема была такая. У БСР нібыта лібералізацыя. Чырвоны тэрор, усё, баста. Перагарнули сторонку. А ў Менску беларускі тэатр, беларускія школы, інбінкульт, беларускамоўныя выдавецтвы, коласы купала, усё па-беларуску. Зажылі. Чаго вам сядзець у той эміграцыі? Вяртайцесь, калі ласка, займайце пасады, пакуль яны ёсць, а то ўсе хутка разбяруць. Вярталіся нават былыя ўдзельнікі слуцкага збройнага чыну. У 1927 годзе дамоў прыехаў Вацлаў Ластоўскі. За год да яго Францішак Аляхновіч. Выпадак Аляхновіча найбольш паказальны, бо ўжо праз год пасля вяртання яго шчасліва арыштавалі як польскага шпіёна і адправілі на Салаўкі. Пасля вярнулі ў Маскву для абмену з палякамі на Браніслава Тарашкевіча, які сядзеў у сваю чаргу ў польскай турме. Усіх, хто вярнуўся ў БСР, чакалі турма, Сібір, катаванні, і смерць як лагічны вынік. Александр Цвікевіч, напрыклад, нейкі час працаваў нават у наркамаце фінансаў, Мінфін, то бок, БСР. Таксама у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук. У 1930-х арыштаваны і сасланы ў лагера. У 1937-й расстраляны. Ласоўскі паспеў стаць акадэмікам, ладзіў этнаграфічныя экспедыцыі, збіраў музейныя каштоўнасці. У 30-м арыштаваны і сасланы, у 38-м расстраляны. Дарэчы, Аляхновіч, седзячы ў камеры перад абменам, узгадаў і суседзяў, тых беларусаў, якія пераходзілі мяжу з Польшай у СССР, зачараваныя міражом сацыялістычнага будаўніцтва, бо там нейкі парадайз проста. Быў там і паляк-злодзей, які взяў і паверыў у камунізм. Паехаў у загранпаездку ў БСР і застаўся. А яго ў турму. Побач сядзеў дэзерцір з польскага войска, які служыў на памежжы. Таксама турба. Узгадайце, калі ласка, кейс Эмілія Чэчкі, які перабег у РБ, а пасля ці то павесіўся, ці не зразумеў да гэтага часу, што з ім адбылося. Самога Аляхновіча савецкія спецслужбы знайшлі і забілі ў Вільні ўжо ў 1944 годзе. Яшчэ адное правіла жыцця. У чэкістаў добрая памяць на асобы і на твары. І апошняе. Александр Ульянаў, інтэлектуал, спецыяліст па беларускім руху і ліквідатар БНР, а таксама усе ягоныя беларускія чэкісты-начальнікі, як і іх маскоўскія кіраўнікі, як і ўсё даваеннае кіраўніцтва БСР, усе гэтыя чувакі, якія займаліся пытаннем вяртання беглых, таксама былі расстраляны ў 1930-х. Кола нібы замкнулася.
Чарговы раз праблема выехаўшых з СССР людзей паўстала ў 1944-45 годах. Яшчэ нават вайна не скончылася, а ў Маскве зноў пра гэта вельмі сур'ёзна задумаліся. І зноў у двух пласкасцях. Першае – працоўны ресурс, бо ў Саюзе ж дэмаграфічны крызіс. Бабы не наражалі. Агромная колькасць людзей загінула. Другая плоскасць – палітычная. Зацягнуць назад, прынізіць, знішчыць усіх ворагаў. У 1944 годзе ўлады аднавілі орган для вяртання грамадзян. На гэты раз пад шыльдай управлення па справах рэпатрыяцыі грамадзян СССР з Германіі і акупаваных ёй краін. На словах яно ўсё нібыта прыгожа, тыпу людзей, якіх нацысты затарабанілі на прымусовыя працы на сваю тэрыторыю, Саюз вяртаў у родныя дамы. Малайцы. Нібыта таксама з кветкамі і бантамі. Насамрэч людзей проста збіралі і пад канвоем везлі ў няволю. Пад канвоем, бо баяліся, што разбегуцца. На радзіме іх чакалі спачатку фільтрацыйныя лагеры. Адзін, дарэчы, з буйных знаходзіўся каля Гродна. Нумар 312 у раёне сённяшняга мікрараёна Фолюш. Там пазней быў пабудаваны ваенны гарадок. Ну а пасля каго ў турму, каго ў Сібір, каго ў Каўказы ці шахты Донбаса. Працуйце і скупайце свае грахі. Там было шмат савецкіх вайсковапалонных, якія былі, нібыта грэшныя тым, што тупа здаліся ў палон і хацелі выратаваць сваё жыццё. Фактычна, управленне стала яшчэ адной спецслужбай па адлову людзей толькі на тэрыторыі Европы. Чаму гэта стала магчымым? Таму што 10-11 лютага 1945 года Сталін дамовіўся з прэзідэнтам США Рузвельтам і прэм'ер-міністрам Великабрытаніі Чэрчылем пра выдачу і рэпатрыяцыю сваіх грамадзянаў. 26 чэрвеня 1945 года адпаведная дамова была падпісана з Дэ Голем, то бок з Францыі. Пачаўся натуральны кашмар, бо ў людзей, якія не хацелі па зразумелых, дарэчы, прычынах вяртацца ў савецкі рай, наогул не мелася саюзнікаў. Не было ніякай структуры, якая б за іх заступілася, бо вялікія дзяржавы між сабой усё павырашалі. Там проста мільярд трагедыяў. Адна з найбольш вядомых атрымала назву Галгофа Ленца. Тлумачу, што гэта такое было. Каля таго самага Ленца, это Аўстрыя, саюзнікі перадалі саветам агромную колькасць расійскіх казакоў з сем'ямі. З Кубані, і з паўднёвай Расіі. Канешне, у СССР яны не хацелі, таму шмат хто рабіў калектыўныя суіцыды разам з жонкамі і дзецьмі. Ну а каго перадалі, чакала Сібір і смерць. Карыстаючыся сітуацыяй, СМЕРШ пачаў літаральнае паляванне на апанентаў савецкай улады на тэрыторыі Европы. Паўсюдна, куды мог дацягнуцца. Для нас найбольш вядомы і паказальны кейс сям'і Геніюш, якая жыла ў Празе з 1937 года. Ларыса Геніюш, паэтка, ейны муж Янка Геніюш, доктар, і іхны сын, іх усіх няўдала спрабавалі выкрасці смершаўцы ў Празе, але людзі першасна адбілі. Пасля ўжо праз чэхаславацкія ўлады усю сям'ю затарабанілі ў турму. Гэта 1948 год. А пасля экстрадавалі ў СССР. Хоць тыя ані дня не былі савецкімі грамадзянамі. Ларысу Геніюш дапытваў і асабіста катаваў шэф МГБ Цанава у амерыканцы ў Менску. Пасля 25 год лагерёў замененыя на 10 і немагчымасць выехаць з СССР. У кнізе «Споведь» Ларыса Антоновна гэта ўсё апісвае. Трагізм гэтай гісторыі яшчэ і ў тым, што малы сын, 12-гадовы Юрка Геніюш, дарма чакаў бацькоў пад сценамі чэшскага СІЗА, а пасля проста застаўся адзін. 12-гадовы хлопчык, у якога тупа забралі бацькоў, траўмаваны на ўсё жыццё. Чэхія ў якасці сімвалічнага акту пару гадоў таму вярнула Ларысе Геніюш чэшскае грамадзянства. Пасмяротна. Савецкі пашпарт яна так і не прыняла, нават пасля адсідкі. Беларусы, украінцы, рускія, татары, літоўцы, латышы, каўказцы, якія апынуліся ў Еўропе ў 1945 годзе, былі сабраны саюзнікамі ў так званыя лагеры ДП – Displaced Persons, для перамешчаных асобаў. І бяда была ў тым, што савецкія вайскоўцы і СМЕРШ маглі да часу туды спакойна заязджаць, нават у умоўнай Баварыі, бо меліся адпаведныя дамоўленасці. Эмігрант Анатоль Занковіч, які ваяваў у БКА і здаўся амерыканцам, узгадвае пра такі лагер у Рэгенсбургу, дзе сам сядзеў. Савецкія афіцэры часта прыязджалі і нагаворвалі уцекачоў вярнуцца назад у СССР. Аднаго дня вялікая група уцекачоў атакавала іх, перавярнуўшы аўтамабіль, і толькі амерыканскія салдаты выратавалі савецкіх прадстаўнікоў. Больш яны не з'яўляліся. Занковічу пашчасціла. Ён застаўся, пераехаў з США і стаў паспяховым доктарам. Яму зараз 100 гадоў, свой дом, вялікая сям'я. Толькі ў 1946-47 годах сітуацыя пашла пакрысе мяняцца, бо наспявала халодная вайна. Людзям пашчасціла, бо каб не гэты момант, усіх бы паступова выдалі. Пра гэта не прынята казаць, але выдача Сталіну мільёнаў савецкіх грамадзянаў гэта злачынства тагачасных заходніх палітыкаў. І толькі пазней, напрыклад, удава Рузвельта Элеанора спрабавала нешта з гэтым выпраўляць. Тым не менш, да канца 1946-го саюзнікі перадалі Сталіну
амаль 5 мільёнаў савецкіх грамадзянаў. Масква рубілася не на жыццё, а насмерць за тое, каб вярнуць людзей па максімуму. Па лініі ААН прапаноўвала розныя там рэзалюцыі. Смешна, але за іх заўжды галасавалі толькі Савецкія Рэспублікі плюс Эфіопія. Падавала агромныя паімённыя спісы людзей. А калі сродкі былі вычарпаныя, на захад проста тупа засылалі спісы фашысцкіх злачынцаў. Тыпу, усе, хто не хоча вяртацца, злодзеі, і іх трэба судзіць па месцы здзяйснення злачынстваў. То бок у СССР. Ніякіх доказаў, канешне, не мелася. Таму працэс і буксаваў. Толькі ў 1955 годзе ўрад ФРГ у сувязі з тым, што Масква чарговы раз патрабавала вярнуць усіх і адразу, жорстка адказаў. Ніхто з іх, тых, хто ўжо вярнуўся, не толькі не пабачыў свае сем'і, але не пабачыў нават свае бацькаўшчыны, бо беспасрэдна у самых жудасных абставінах былі знішчаныя або вывезены на Калыму, Воркуту ці падобныя ім куткі сібірскай тайгі. Тут, дарэчы, не апошняе месца займала і беларуская палітэміграцыя, бо прадстаўнікі тагачасных офісаў БЦР, БНР як маглі лабіравалі гэтае пытанне. Сустракаліся з дыпламатам і даводзілі, што нашых суайчыннікаў нельга выдаваць у Саюз, бо іх там чакае натуральны капэрус. Гэта гісторыя пра тое, што лепш все ж такі мець хоць якое палітычнае прадстаўніцтва нават у эміграцыі, чым не мець наогул ніякага. Нават калі людзі, якія там цябе прадстаўляюць, табе зусім суцэльна не падабаецца. Бо калі няма тупа ніякага прадстаўніцтва, ты проста без абароны. Базава. Саветы надалі круцілі фільмы, рабілі газеты і радыёперадачы для тых, хто заставаўся надалей на захадзе. Лістоўка «Как нас встретили на родине» была выдадзена у БСР тыражом 50 000 экземпляраў. Гэта вельмі немала. 2 разы на тыдзень у паваенныя гады на беларускім радыё давалі па 1 гадзіне эфіру для выступаў шчаслівых грамадзянаў, якія ўсё ж такі змаглі вярнуцца ў БСР. Былі нават інструкцыі, як правільна павінны пісаць лісты родным на захад тыя, хто ўсё ж такі вярнуўся. Што ўсё кайфова, ўсё класна, па магчымасці прыкладаць фотаздымкі шчаслівага жыцця ў БСР. Ну і самі тыя лісты маглі трапіць на захад толькі пасля некалькіх этапаў фільтрацыі. МГБ, партыя, ну і розныя там камісіі. Напрыклад, у Францыі паўсюдна былі развешаны плакаты нейкага там камітэту садзення міру і свабодзе, каб людзі ўсё кідалі і ехалі ў СССР. Ім абяцалі па 300 рублёў заробку штомесяц, а за гэтыя грошы тыпу можна купіць 117 кілаграмаў хлеба, 27 кілаграмаў мяса, 158 літраў малака і гэтак далей. Прымітыў, але некаторыя сапраўды верылі. Асабліва на фоне таго, што ў пасляваеннай Еўропе таксама жытуха была вельмі і вельмі розная. У той жа Францыі дзейнічаў цэлы саюз савецкіх патрыётаў Францыі, раней саюз рускіх патрыётаў, які хадзіў пад савецкай амбасадай і спецслужбамі. Там рабілі сходы, вечарыны, раздавалі савецкія пашпарты. Просто раздавалі пашпарты. Едзь, давай, паехалі. Да лета 1948 года з Францыі ў СССР добраахвотна пераехала 7 000 чалавек. З іх меншасць гэта этнічныя рускія, а 5471 чалавек гэта беларусы і украінцы. Гэта чыста даваенныя мігранты, працоўныя, бо яны, не бачыўшы рэаліяў СССР, найперш і паддаліся на такую прапаганду. Тое самае было, дарэчы, і з беларусамі ў Аргентыне. Там існавала найбольш прасавецкая дыаспара. Уся гэтая балалайка з масавым вяртаннем нібыта скончылася ў сярэдзіне 50-х. Хоць акурат тады Саюз паабяцаў амністыю нават для тых, хто смаладушнічаў во время вайны і прыслугоўваў гітлераўцаў. Пры Хрушчове з'явіўся савецкі камітэт па культурных сувязях з суайчыннікамі за мяжой. Назва новая, праца тая ж самая. Але задачы былі ўжо не столькі ў тым, каб вярнуць сотні тысяч і мільёнаў, колькі іміджавыя. Плюс трэба было супрацьдзейнічаць палітычным эмігранцкім структурам, якія сталі на ногі, акрэплі і сістэмна працавалі з заходнімі палітыкамі, расказваючы ўсю праўду пра СССР. Вось з імі трэба было нешта рабіць. Таму старая тактыка. Адным падсунуць мульку, як у СССР класна жыць. Іншых дыскрэдытаваць, перасварыць, нейтралізаваць. Пагадзіцеся нешта знаёмае. Ад агульнасавецкай газеты «За возвращению на родину» адпачкаваўся беларускі філіал «Голас радзімы». Гэта была класічная белмоўная агітка, арыентаваная цалкам на эміграцыю. Сама газета выдавалася на такой тоненькай папіроснай паперы. Нібыта дзіўна, бо мусіць быць quality paper, якаснае выданне. Але мэта вельмі проста, каб менш важыла і можна было поштай пераслаць вялікую колькасць асобнікаў. Актывіст дыаспары і ветэран Кастусь Акула узгадвае, што эмігрант у Канадзе ці Брытаніі неяк раптам пачалі атрымоўваць тую газету, хоць на яе і не падпісваліся. А іх падпісалі спецыяльныя людзі. Так спецслужбы дзейнічалі на нервы. І газетку прыслаць і паказаць, што дражэнчыкай, мы ведаем, дзе ты жывеш. У самой газеце набор эпітэтаў для публічных эмігрантаў
такі самы, як і зараз. Галаварэзы, алкашы, наркаманы, а калі ты яшчэ і там пісьменнік ці інтэлектуал, то, канешне, графаман. Вось пасаж пра паэтку, аўтарку гімну, дарэчы, магутны Божа Наталью Арсеньеву. Некалі гаваркая і вясёлая, цяпер Наталья Арсеньева ціха сноўдае па цёмных гарадскіх ускраінах богам абітаванай Амерыкі і горка плача па радзіме. Але яе слёзы нікога не кранаюць, з іх яшчэ не выдыхаўся перагар таннага заморскага віскі. Ну і, канешне, газета педалюе, што весь гэты варушняк замоўны, грантавы. Многія з іх даўно перабраліся бліжэй да Пентагона, на задворках якога цяпер жыруюць розныя палітычныя падонкі. Астатнія грызуцца паміж сабою за жыццёвую прастору, вызначаюць граніцы сваіх неіснуючых дзяржаў, потым мірацца і бягуць у амерыканскі так званы інстытут па вывучэнні БСР на субсідыі на антысавецкую прапаганду. Як бачыце, нічога новага. Нават традыцыя пісаць слова «змагар» у двухкосці і дадаваць да кожнай назвы арганізацыі так званы. Гэта стыль той самай газеты. Асобны кінашэдэвр, прысвечаны эміграцыі. Фільм «Людзі з чорнымі душамі». Мы пра яго казалі ў серыі пра дэсанты ў БСР, пра Філістовіча, Вострыкава і іншых. Вось там было багата пра лялькаводаў, Пентагон, фашыстаў і ўсяго такога, што мы і зараз разумеем. Але гэта быў прадукт на ўнутранага спажыўца для тых, хто жыў менавіта ў БСР. Вышэйшы пілатаж, фільм 1985 году «The Belarus File». Там пра беларускую эміграцыю, мафію, састарэлых фашыстаў, якія круцяць мутныя схемы і п'юць гарэлку ў ЗША. Прычым фільм амерыканскага аўтара, але зняты, зразумела, па замове. То бок спроба дыскрэдытацыі ўжо перад амерыканскім гледашом. Ну, што сказаць, умелі працаваць. Ну, правда, займаліся незразумела чым. І ў гэты самы час выходзілі брашуры і кніжачкі на цудоўныя глянцавыя ўжо паперы. У СССР тады такую амаль не карысталі, дарэчы, якія называліся «На родной земле после 30 лет». Впечатление делегатов Федерации русских канадцев, посетивших Советский Союз 16 июля 5 августа 1959 года. Причем усе гэтыя русские канадцы чамусьці па паходжанні беларусы. І вось яны пасля 30 год разлукі приехали на радзіму і офігелі, як круто на радзіме. Амаль 100 сторонок с фотками и узнёслыми репликами. Их там возят по союзных выставах, колгасах, показывают Зуброў, Менск, Москву, Берасці, Гомель, пояць, кормяць і пераказваюць іхныя ўражанні. То бок гэта ўжо прапагандысцкая цэлая спецаперацыя. Вазіць, карміць, паіць, а пасля выдаваць падобны шлак. І тут найперш заход ужо чыста іміджавы, бо ад Хрушчова і далей трэба было рабіць ракеты, а публічна трымаць марку, што СССР самая гасцінная і міралюбівая краіна ў свеце. Ну і адначасна самая перспектыўная краіна для жыцця. Вялікую ролю ў плане працы на захадзе, агітацыйнай, выведніцкай, дыпламатычнай, іміджавай і гэтак далей грала пастаянная прадстаўніца БСР пры ААН, якое адкрылася на стала ў 1958 годзе. Яно месцілася ў будынку прадстаўніцы СССР у Нью-Йорку. Пастаяннымі гасцямі там былі не толькі чыноўнікі, дыпламаты, людзі ў пагонах, але і пісьменнікі БССР. З 1945 па 1990 гады ў складзе дэлегацыі БСР у ААН пабывала 30 пісьменнікаў. Чэмпіён па паездках Міхась Лынькоў, аўтар таго самага Міколкі паравозам. Таксама у Амерыку прыязджалі Пятро Глебка, Максім Танк, Геннадзь Бураўкін, Рыгор Барадулін і іншыя. Гэта не значыць, што ўсе яны былі выведнікамі ці агітатарамі, але калі-небудзь з архіваў гэта ўсё немінуча выплыве. Пакуль жа пішуць, што адзіны, хто сапраўды залупаўся супраць афіцыйнай лініі СССР, быў Максім Танк. Але таксама зразумеў, што не варта. Пісьменнікам нават хадзіць па Нью-Йорку па аднаму было забаронена, каб не сарваліся і не збеглі. А жылі яны на спецдачы на Лонг-Айлендзе. Гэта была праца, хоць большасць не ведалі ангельскай мовы. Чувакі елі кальмараў, куплялі чамаданы гальштукаў і розны там лабуды, якой, якасна не было ў СССР, а пасля такіх паездах нараджаліся цудоўныя апісанні, вось як у таго ж самага Міхася Лынькова пра Нью-Йорк. 11 мільёнаў жыхароў горада, гэта нявольнікі долара, гэта людзі, з якіх выціскаецца пот і кроў, каб ператварыць іх у чыстае золата. Верай і праўдай служыць гэты народ залатому, ненажэрнаму мяшку і ўсім гэтым, чые думкі і пачуцці сканцэнтраваны на Уолл-струце, вуліцы на сцяне, вуліцы жоўтага д'ябла. Горад Нью-Йорк – гэта сапраўдная заўчасная магіла для мільёнаў чалавечых душ. Няма ў іх нічога, што сведчыла б аб клопатах пра чалавека, аб яго дабрабыце, аб яго шчасці. Вось такі Міколка паравоз. Яшчэ раз, гэта не значыць, што все там стукачы, шасцёркі і засланцы, але і вазілі ўсю гэтую публіку не проста так.
СССР быў першай вялікай таталітарнай краінай у Европе, якая абмежавала істотна ўезд-выезд на сваёй тэрыторыі, якая моцна турбавалася за тое, каб лішні народ не выехаў, а той, які ўсё ж таки выехаў, або вяртаўся, або выконваў адпаведныя задачы на захадзе. Ну і працаваў супраць сваіх ворагаў на тым самым захадзе. Працаваў сістэмна, і гэтай працы нельга недаацэньваць. Гэта кепска, безумоўна, але это чыста тэхнічна суперпрафесіянальна. Усё яно вельмі перагукаецца з намі і з нашым часам, бо метадычкі прыблізна тыя ж самыя. Тых, хто палітычны, запужаць, дыскрэдытаваць, пасварыць паміж сабой. А калі сварымся самі, то падліваць масла ў агонь. Метадычна, спакойна і прафесійна. Скрайні варыянт напады і забойства. Было і такое. Пойдзе чувак на рыбалку і паслізнуўся, нібыта памёр. Ніякай маралі і правілу тут няма, нават і блізка. Паведаць пра імігрантаў любую інфармацыю, адрасы, звычкі, хто там, чым дыхае і ўсё карцей, як зараз. Балайка пра перагорнутую старонку і амністыю. Гэта таксама праходзілі мільён разоў. Урэшце па магчымасці спрабаваць вярнуць, асабліва тых, хто не палітычны. А пасля, калі ўжо вярнуўся, каб чалавек даў максімум інтэрв'ю, як на тым захадзе дрэнна, кепска і агулам ніякава. А дома як пры ўкрасным. Выкарыстаць і выкінуць. На жаль, практыка такая. Усё гэта, на жаль, не новая гісторыя, а наша рэальнасць, наша рэчаіснасць. Но бо гісторыя, якая прайшла па спіралі ў чарговы раз. Таму не варта разнявольвацца і недаацэньваць той бок, бо ён працуе па імігрантам сістэмна і мае вопыт у гэтых справах. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Дзякую вам велізарны, велічэзны, вялікі за прагляд і дзякуй за донат. Калі хочаце далучыцца да каманды супорцераў, дык калі ласка, усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні. А мы давайце беларусець разам.